Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами прачытаем урывак з твора Івана Мележа «Людзі на балоце». Вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 10 класе. Іван Мележ «Людзі на балоце». Урывак на памяць. Як тая рабіна, цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак. А вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і, за малым выключэннем прыдзір з жанок, згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганніну маці-нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча, дык як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок, прыдзір ці зайздросніц, меркавалі, што грудзі ў Ганны малаватыя, як кулачкі. Чым толькі дзіця карміць будзе, калі давядзецца? Але пры ўсім тым, нават прыдзіры зайздросніцы не пярэчылі. Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку, з аднаго позірку відаць было, крамяная ў цімоха дзяўчына, дужая, сілай уся налілася. Вунь якая прухкая ў хадзе, спрытная якая ў рухах, так і відаць, маладосць, сіла ў кожнай жылачцы. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.